Эпізод 7. Дзе чорт не можа. Ажур быў вядомы ў гарвыканкаме, у рэўтрыбунале, у следчым аддзеле, у міліцыі і на пошце, і шмат у якіх яшчэ гарадскіх установах. Ён зрабіўся дастаўцам паперы, чарнілаў ды пісьмовых прыладаў, стаў патрэбным і паважаным ва ўсіх ведомствах прадпрымальнікам. Менск з вясны 1919 года быў выспай. Тут бракавала хлеба, солі, паперы. Канцылярыі і чыноўнікі неяк давалі сабе рады, а тое, што насельніцтва галадае, неяк мала іх турбавала. Але пры разрослым да неверагодных памераў бюракратычным апараце нельга было абысціся без паперы, чарніла і пісьмовых прыладаў. Ажур хутка сцяміў гэта і пастанавіў выкарыстаць сітуацыю. Не дзеля нажывы, а каб добра заканспіравацца і абараніць Марысю ад навалы, якая ўтрамкнёна шалела ў горадзе. Аднойчы ён заявіўся да старшыні гарвыканкама. Адрэкамендаваўся, што ён купец з Варшавы, якога вайна заспела ў Менску. Удакладніў, што гандляваў канцылярскімі таварамі і мае сувязі з аптовымі складамі на поўдні Расіі. Запэўніў, што мог бы і цяпер пастаўляць паперу і пісьмовыя матэрыялы для ўсіх устаноў горада. Старшыня гарвыканкама быў прыемна ўраджаны. Ужо працяглы час недахоп паперы быў для яго амбарасам. Выключная эканомія прыносіла малы эфект. Таму яго вельмі зацікавіла Ажурова прапанова. А як вы, таварыш, плануеце даставіць паперу ў Менск? Мы ж адрэзаныя ад поўдня Расіі. Калі дасце мне надзвычайныя паўнамоцтвы, то я прывязу паперу кружнымі шляхамі, скірую транспарт на ўсход, потым на поўнач, а пасля праз Магілёў ці нават Вязьму дастаўлю сюды. Я магу лёгка раздабыць паперу, бо працуючы ў гэтай галіне ведаю ўсіх вытворцаў на поўдні Расіі. Я не планую на гэтым шмат зарабіць, абы хапала на жыццё. І ўладам будзе карысць ад мяне, і я без працы не застануся. Дык што вам трэба, каб прыступіць да справы? Па-першае, дазвол на манапольны гандаль папераю і пісьмовымі матэрыяламі ў Менску. Па-другое, паўнамоцтвы на закупку і перавоз тавару ў горад. Па-трэцяе, дамова з фінансавым аддзелам гарвыканкама, у якой будуць прапісаны дэталі разліку. Па-чацвёртае, задатак. Па магчымасці значная сума, каб я мог набыць большую партыю тавару. А якая гарантыя, што вы, таварыш, атрымаўшы задатак, не знікнеце? Матэрыяльнай гарантыі я даць не магу, я купец і маю на гэта доказы. Але калі вы мне не давяраеце і не хочаце даць большы задатак, то я магу за ўласныя грошы набываць малыя партыі тавару, бо цяпер я збіўся з капейкі. Але гэта павялічыць кошт і можа выклікаць збоі ў дастаўках. У вашых інтарэсах даць мне задатак. Я слоў на вецер не кідаю, гавару прама і запэўніваю, што не падвяду. А рызыка з вашага боку невялікая, толькі троху грошай, але затое потым не будзеце мець клопату з паперай. Я ўжо супрацоўнічаю з колішняй уладальніцай крамы канцылярскіх тавараў. Але мне яшчэ патрэбны склад і крама. Мы нават сёння можам даставіць вам значную колькасць тавару, пакуль не прыбудзе наступная партыя. Толькі папрашу, калі ласка, даведку на імя Марыі Запольскай, што магазин забяспечвае гарадскую адміністрацыю ды вызваляецца ад падаткаў і рэквізіцый. Добра, адказаў старшыня гарвыканкама. Я прымаю вашу прапанову, яшчэ сёння склічу нараду, каб абгаварыць усе дэталі. Чакаю вас заўтра о 10:00, каб паставіць кропку ў справе. Ажур даўно бы кінуў Менск, бо, як ацэньваў, будучыня горада і яго жыхароў не выглядала занадта ружова. Але ён палюбіў горад, у якім пасля дзесяцігоддзяў блукання з месца на месца знайшоў каханую жанчыну і разам з ёй сэнс жыцця. Ён мог бы спакойна падацца ў шырокі свет, каб пашукаць лепшага прытулку для сябе і Запольскай, але не хацеў падстаўляць яе пад яшчэ горшую небяспеку. Акрамя таго, тут яны ўжо мелі сякі такі жыццёвы фундамент. Таму цяпер ён стараўся прадбачыць кожны магчымы ўдар лёсу і разважліва ўмацаваць сваю пазіцыю. Назаўтра о 10:00 раніцы ён з'явіўся ў старшыні гарвыканкама.
Той прыняў яго вельмі зычліва і распавёў, што ўсе пункты ягонай прапановы прынятыя. Улады пастанавілі выдзеліць яму зваротную пазыку на суму ў 5 мільёнаў рублёў. Гэта было няшмат. Ажур спадзяваўся атрымаць блізу 20 мільёнаў, але і з гэтымі грашыма можна было распачаць працу. Але найбольш яго пацешыў ордар, які даваў недатыкальнасць краме грамадзянкі Марыі Запольскай. Яму выпісалі таксама накіраванне ад імя гарвыканкама на закупку паперы ў любым кутку Расіі ды пасведчанне, якое дазваляла яму карыстацца падтрымкай і дапамогай усіх вайсковых і цывільных уладаў. Ажур адчуў моцны грунт пад нагамі. У той жа дзень, выкарыстаўшы частку прыхаваных запасаў у краме Запольскай, ён даставіў значную колькасць пісьмовых прыладаў і паперу ў аддзел забеспячэння пры гарвыканкаме. На наступны дзень паехаў у Харкаў. Адтуль планаваў выправіцца ў Саратаў, але яму перашкодзіла грамадзянская вайна ва ўкраіне. Аднак праз 4 тыдні яму ўдалося вярнуцца ў Менск з 2 вагонамі паперы. Ён развёз тавар па ўсіх гарадскіх установах ды пакінуў яшчэ частку на складзе, каб магло хапіць на 2-3 найбліжэйшыя месяцы. Чыноўнікі і не падазрывалі, што Ажур скарыстаўся сваімі шырокімі прывілеямі і проста канфіскаваў паперу ў адным з гарадоў усходняй Расіі. Што праўда, ён заплаціў у дзяржаўны скарб належную суму за канфіскацыю, але тая сума ў адносінах да фактычнага кошту тавару была аж да смеху нязначнай. Гэтак Ажур абараніў запольскую ейную краму ад рэквізіцый, а сабе стварыў добрую рэпутацыю, да таго ж яшчэ добра на тым зарабіў. Неяк вечарам Ажур сядзеў у Марысінай кватэры. Жанчына мыла кубачкі пасля выпітай гарбаты. Ажур ціхенька пасвістваў. Глядзеў у нейкую кропку на сцяне і прыжмурваў вочы. Марыся падышла да яго і запусціла далонню ягоныя валасы. «Пра што думаеш?» «Заўсёды толькі пра адно». «Пра што?» «Пра цябе. Як знайсці для цябе самае бяспечнае месца? Што зрабіць, каб ты ніколі не журылася і была шчаслівая?» «Дык я шчаслівая. Ты мне падарыў шчасце. Я нічога не баюся, нічога мне не трэба, калі ты са мною. Не турбуйся пра тое, у мяне сапраўды ўсё ў парадку. Я так веру ў нашае шчасце, што ніводная чорная думка не можа ўбіцца мне ў галаву». У гэты момант за акном завуркатаў матор, і на дзядзінец уехаў аўтамабіль. Шум рухавіка і аўтамабілі звычайна наводзілі жах на жыхароў навакольных дамоў. Гэта не прадказвала нічога добрага. Ажур не меў падставаў баяцца, але з цікавасці згасіў святло ў пакоі, адсланіў фіранку на акне. Глянуў на дзядзінец. У святле ліхтара там стаяла вялікая прыгожая машына. З яе высеў некі мужчына. Ён запаліў электрычны ліхтарык і пайшоў праз падворак у бок галерэі, у якую выходзілі кухонныя дзверы з кватэры Запольскай. Ажур не ведаў, куды скіраваўся нечаканы госць, бо з галерэі можна было трапіць яшчэ ў адну кватэру на першым паверсе і ў 6 кватэр на вышэйшых паверхах. Нехта пастукаў у кухонныя дзверы. Запольская збялела. Ажур зірнуў на яе. «Нічога не бойся, Марыся». Ён выйшаў на вуліцу. Узяў у зубы ліхтарык, а з задняй кішэні штаноў выняў пісталет. Зняў яго з асцерагальніка. Левай рукой адчапіў тоўсты круг з дзвярэй і адамкнуў ключом замок. Расхінуў шырока дзверы, а сам стаў крыху збоку. «Да каго?» У струмені святла паказалася высокая элегантная постаць Філіпа Лысага. Ажур спачатку не пазнаў яго. «Я ў справе закупкі паперы для маёй канцылярыі і гэтак далей». Ажур усміхнуўся. «Прашу». Філіп увайшоў у кухню, зняў галёшы паліто, потым пакрочыў у ядальню. Там прывітаўся з Ажурам за руку. «Гэта моя жонка», – прадставіў Ажур Запольскую. Філіп пацалаваў Марысіну руку і урачыста абвесціў. «Дэлегат Цэнтральнага камітэта Азія». Ажур зарагатаў. З ім гэта здаралася вельмі рэдка. «А гэта, – паказаў на Запольскую, – дачка японскага імператара Еўропа. Але як ты мяне знайшоў?» «Жаба мне падказаў. У мяне важная справа».
Ён кінуў позірк на Марысю. Ажур яго зразумеў. Можаш спакойна пра ўсё гаварыць, я нічога ад яе не ўтойваю. Але адкуль у цябе машына? Філіп выпнуў грудзі і надзьмуў шчокі. Я канфіскаваў каменданта горада. Калі табе будзе трэба, то магу пазычыць і гэтак далей. Ажур зноў усміхнуўся. Яго развесяліла Філіпава буфанада. Асабіста ён ведаў лысага мала, але Жаба, ягоны прыяцель з Варшавы, даў Філіпу наступную характарыстыку. Прафесіянал першага класа. Цвёрды мужык, адважны, толькі клоун. Але гэта нікому не шкодзіць. Ажур даведаўся, што Філіп разам з Жабам сядзеў у Арле, што разам з Янкам залатым зубам быў у архангельскіх штрафных ротах, што быў у ссылцы, што двойчы сядзеў у Вільні з манголам. Але гэта нічога не казала пра ягоныя кваліфікацыі. Толькі водгукі шмат якіх фірмовых злодзеяў, прызнання іншых, што Філіп свой хлопец і добры блатны, змусілі Ажура ацаніць яго вышэй. Ты не прыязджай сюды на машыне, бо нарубіш толькі шухеру, кіроўца ж не блатны. Але дурны як пень, гэтак далей, я езжу з ім як з канём. Я ўсіх тут трымаю. Філіп сціснуў пальцы ў кулак. Як захачу, дык усіх разганю, што толькі пыл пад нагамі будзе курэць. Філіп пакасіўся на запольскую, але ягоная рэпліка не зрабіла на яе ніякага ўражання. А што ў цябе за справа? Філіп расказаў пра прычыну свайго візіту. Яго прыслаў Жаба, якому нядаўна перадалі цыдулку ад барана з турмы. Запіска была адрасаваная Жабу, Ажуру і Філіпу. Баран напісаў ці хутчэй прадыктаваў некаму, хто ўмеў пісаць, наступнае. Хлопцы, дзякуй за дапамогу. Усе перадачы я атрымаў, але справа ў мяне дрэнь. Пэўна, аддадуць пад суд ЧК. Падумайце, што можна зрабіць. Даць дзёру няма як, а ўжо столькі хлопцаў вывезлі на Камароўку. Можа, і мяне зараз возьмуць. Спадзяюся толькі на вас. На свабодзе маю блід. Можа, вам удасца даць хабар некаму з ЧК, каб мою справу перадалі ў рэўтрыбунал ці ў народны суд. Тады будзе час на ўсё. Не шкадуйце сармаку. Парайцеся з Ажурам, Жабам, Філіпам, панічам. Спадзяюся, яшчэ пабачымся. Прашу вас паспяшацца. Ажур прачытаў скамечанае абы-як награмзоленае пасланне і задумаўся. Маўчанне перарваў Філіп. Я яго і сам мог бы выцягнуць, але потым раптам нейкая крыўда ці канфуз і гэтак далей. Трэба было б кідаць горад. А як ты хацеў зрабіць? Прыеду, чакаю і запатрабую спіс арыштаваных. Загадаю прыводзіць іх па некалькі. Буду нібы вывучаць іхнія справы. Выключу і мангола. Калі інакш будзе нельга, то дам яму ствол у рукі. Сам пальну ў лоб некаму, калі трэба будзе. Сядзем у машыну і памінай, як звалі. Ажур глядзеў яму ў вочы і разумеў, што Філіп сапраўды гэта зробіць, але план быў хаатычны. Ён не бачыў выразна, як гэта можна рэалізаваць. Яму самому прыйшла ў галаву іншая ідэя. А ты насамрэч зможаш у любы час даць мне аўтамабіль? Філіп размашыста стукнуў сабе ў грудзі, аж задуднела. Гаер даю, каб я да гэтага месца прырос. Тады добра. Зараз ідзі да Жабы і скажы, каб заўтра о 9 быў дома. А ведаеш, дзе жыве Тоська Сарока? Ведаю. Збярыцеся раніцай у Жабы. Ягоная маліна на Вясёлай? Так. Там разам пакумекаем. Зуб даю, што мы вырвем мангола з цюпы. Калегі развіталіся, і неўзабаве на дзядзінцы завурчэў матор. Філіп лысы паехаў. Запольская падышла да Ажура і прытулілася да яго. Янка, я так за цябе баюся. Ажур усміхнуўся. Ні пра што не турбуйся і не бойся. Я цябе нават смерці не аддам. А мяне і халера не возьме, пакуль я табе патрэбны. Тоська Сарока, як заўсёды ў дарагой вопратцы, магчыма, крыху занадта стракатай, хадзіла туды-сюды па вуліцы Серпухаўскай. Надвор'е было кепскае, але Сарока ўпарта не зводзіла вачэй з турэмнай брамай.
Кожны раз, калі ляпала створка, Тоська вельмі пільна разглядывала таго, хто выходзіў з турмы. Ёй была даручаная вельмі важная місія, і яе ж распіраў гонар, што менавіта ёй даверылі выкананне гэтага задання. Праз некаторы час з брамы выйшаў каржакаваты мужчына блізу 50 гадоў. У яго быў шэры васпаваты твар, малыя злыя вочкі і масіўная ніжняя сківіца. Гэта быў турэмны фельчар. Калі прыйшлі бальшавікі, лекара звольнілі, а ён заняў ягонае месца. Фельчар зусім не клапаціўся пра зняволеных. Зрэшты, калі б нават моцна захацеў гэтым заняцца, то і так амаль не меў ніякіх лекаў. Аднак здаралася, што вязні калечыліся, былі выпадкі смерці або заражэння тыфам. Тады фельчар перавозіў хворых у ізалятар на вуліцы Грушаўскай. Калі фельчар крыху адышоўся ад турмы, раптам пачуў за сваёй спінай шпаркія крокі. Яго дагнала Тоська. «Прабачце, калі ласка, пане доктар!» Аслупянелы фельчар пабачыў вабную дзяўчыну, якая адарыла яго сваёй самай чароўнай усмешкай. «Што такое?» «Я хачу з вамі крыху прайсціся, паразмаўляць. Спадзяюся, вас не абцяжарыць маё таварыства. Вы паліце?» Палю». Тоська Сарока дастала з торбачкі пачак нямецкіх цыгарэт. «Калі ласка». Сарока ўсунула яму ў рукі цэлы пачак. «Паліце, калі ласка. Я на вуліцы не палю, калі дазволіць, то я запалю ў кватэры, бо я, пане доктар, маю да вас страшна важную справу, ад якой залежыць маё жыццё». У Тоськіных вачах паказаліся слёзы, яна пачала выціраць іх каляровай хусцінкай. «Толькі вы мне ў стане дапамагчы. Але я не магу гаварыць пра гэта на вуліцы, бо адразу ж пачну, як бобам плакаць, і людзі падумаюць, Бог ведае што. Ці маглі б вы прыняць мяне ў сябе? Я была б вам вельмі ўдзячная». Тоська какетнічала. Пахла парфумай, як экзатычная кветка. Белазуба усміхалася. Без аддухі балбатала, зрэдчас змахваючы хусцінкай слёзы з вачэй. Нарэшце яны прыйшлі ў фельчараву кватэру на вуліцы Каломенскай. Ён займаў там 2 пакоі, з якіх бальшавікі выгналі папярэдніх гаспадароў. Тоська зняла паліто, капялюш і ў аблеглай куцай сукенцы пакрочыла ў пакой да доктара. Там спрытна прымасцілася на канапе, каб вышэй за калені адсланіць зграбныя ногі ў шаўковых панчошках. Фельчар размаўляў па-расійску. Уласна кажучы, ён быў фельчарам ветэрынарыі, але ў расійскім войску яго прызначылі лячыць людзей. А калі апынуўся ў Менску, то атрымаў пасаду турэмнага фельчара. Тоська свабодна валодала расійскай мовай, таму гутарка праходзіла гладка. Мужчына паглядаў на прыгажуню Тоську і ледзь не аблізаваўся, а прабіўная злодзейка ведала, як нагнаць яму сліны. «Пане доктар, злітуйцеся!» Тоська склала далоні на грудзях і ўмольна спаглядала фельчару ў вочы. «Дапамажыце мне. Я абяцаю вам усё, што захочаце. У мяне ёсць грошы. Моя мама трымала галантарэйную краму ў Гомелі. Ёсць залаты гадзіннік, памяць па бацьку. Дазвольце нам толькі пабачыцца». «Не разумею, пра што вы?» «Я пра тое, што маю жаніха. Ён троху п'яніца, троху буян, але залатое сэрца. Шавец па прафесіі. Але гэта нічога. Кахае мяне аж страх, ногі мне цалаваў». «Нічога дзіўнага», – буркнуў фельчар. «Яго некалькі месяцаў таму арыштавалі. Пайшоў да знаёмых, можа яны і былі якія шалапуты, а мой Алік так любіць заліваць за каўнер, хоць з кім і абы дзе». «Вядома, шавец». «Але добры шавец, хачу я вам сказаць. Зацаніце туфелькі». Тоська ўстала і паказала абутак спераду і ззаду, адначасова задзёршы спаднічку, што, можа, было зусім не абавязкова, бо пра майткі гаворка не вялася. «Добра, добра», – замармытаў фельчар. «Але чым я магу вам дапамагчы?» «Як чым?» – устрапянулася Сарока. «Вы ж маеце такую ўладу, што можаце яго, як хворага, пераслаць з убогай турмы ў шпіталь на Грушаўскай. Так мне шкода майго беднага Алечка». І Тоська расплакалася.
Фельчар раздумваў, уляпіўшы вочы ў Тоську. А дзяўчына перастала румзаць і зноў застракатала. Я ўжо даведалася. На Грушаўскую штодзённа можна высылаць абеды. 2 разы на тыдзень дазволена бачыцца. І то не праз дрот, як на Серпухаўскай. А мой Алішак, праўда, так страшна хворы. А што ў яго такое? Страўнік баліць, і рэўматызм таксама, і сэрца, хворы нябога. Ой, гэтак муляецца. А як не вытрымае, то і я памру без яго. Можна ў вас папрасіць вады? Фельчар прынёс шклянку вады. Тоська зрабіла пару глыткоў і, нібы сланяючыся на нагах, абапёрлася на фельчара, а галаву паклала яму на плячо. Пры гэтым яна пахліпвала штораз шчыльней, прыціскаючыся да фельчара. Той замер, як певень пасля кукарэку, і не ведаў, як рэагаваць. А Тоська асоўвалася яму на рукі. Ён павёў дзяўчыну да тапчана, пасадзіў яе і прысеў побач. Тоська, усхліпваючы, дастала з торбачкі залаты мужчынскі гадзіннік і ўсунула яго ў рукі фельчару. Вазьміце, калі ласка, сабе на памяць. Для мяне мой Алічак і так даражэйшы за ўсё на свеце. І яшчэ я вам абяцаю 10 000 рублёў, як толькі Аліка перавядуць на Грушаўскую. Больш не магу даць цяпер, хіба потым. Добра, пані доктар. Тоська аберуч абхапіла ягоную далонь і залётна глядзела яму ў вочы. Фельчар прыабняў яе. А больш нічога вы мне не дасце? Тоська падняла бровы ўверх. А што б вы яшчэ хацелі? Тое, што можа прагнуць мужчына ад такой прыгожай кабеты. Разумею, шаноўны доктар, але гэта немагчыма. Вы ж як спецыяліст ведаеце. Я на 3-м месяцы цяжарнасці, і лекар забараніў. Таму я пра Аліка і турбуюся, бо як дзіця пакінуць без бацькі. Але ўсё можна ўладзіць. У мяне ёсць сястра, малодшая за мяне на 2 гады. Пенкная, як ружа. Яна для майго шчасця і для Алічка на ўсё гатовая. Але вы такі відны мужчына, што кожная ахвотна згадзілася б. Я так зраблю, што яна яшчэ сёння прыйдзе да вас на ноч. Яна такая гарачая дзяўчына, што толькі абрадуецца. А мне ну ніяк нельга. Добра, пані доктар? Ну, добра. А Аліка вы перашлеце на Грушаўскую? Заўтра ўжо там будзе. Без падвоху. Для мяне гэта плёвая справа. Што я загадаю, то і будзе. Ах, які вы мілы. Я адразу, як толькі вас пабачыла, пазнала, што вы найлепшы чалавек у свеце. І я да вас, як да брата, прыйшла. Дзякуй вялікі. Дык сёння ўвечары прыйду да вас з сястрою. Застанецеся задаволены. Бо з мяне кепская пацеха. І сапраўды, о 9 гадзіне вечара Тоська з'явілася ў фельчара зноў, прывеўшы пад руку пастаялку аднаго з публічных дамоў на Новакраснай. Яе звалі Танька Чорт. Ёй было каля 20 гадоў, але выглядала яна на 15. Мініяцюрная, няўрымслівая, з вялікімі чорнымі вачыма і смуглай скурай. Цвярозая яна была ціхмянай і мілай, вады ў лыжцы не замуціць. Але на падпітку любіла сварыцца і біцца, адсюль мянушка Чорт. Да гэткага амплуа, зрэшты, вельмі пасавалі чорныя валасы, вочы і бровы. Танька была крыху блатная, бо мела некалі каханка злодзея, які цяпер сядзеў у турме. На ролю Тосчынай сястры яе прызначыў Філіп Лысы, якога ведалі і ад якога былі ў захапленні амаль усе дзяўчаты на Новакраснай. Філіп шмат часу адвёў на інструктаж, як Танька мусіць сабе паводзіць з фельчарам. Кемлівая дзяўчына ўсё зразумела лётам. Я яго вось так абкручу. Дзяўчына абвяла правай далонню вакол выстаўленага указальнага пальца левай рукі. Памятай, Танька, уратуеш нам залатога хлопца. Добра, добра. Над вячоркам Тоська дапамагла Таньцы падрыхтавацца да выступу. Запляла ёй гладка расчэсаныя, падзеленыя праборам валасы ў тугую касу. Танька адзела прыцягнутую аднекуль Тоськай сукенку гімназісткі і чорны фартушок. На ногі насунула тоўстыя нецяныя рэйтузы і абулася ў высокія чаравікі.
Бялізна ў яе была звычайная, танная. Ані пудры, ані памады, ані парфумы. Калі Танька была гатовая, Тоська агледзела яе з усіх бакоў і выбухнула смехам. «Ты выглядаеш, як 13-гадовая сікуха!» «Што вы кажаце?» Танька акругліла вочы і прыклала палец да куточка вуснаў, а потым гулліва падміргнула і стала ў стойку на руках. «Сапраўдны чорт!» — вынесла свой вердыкт Тоська. «Толькі глядзі, каб не абламацца, бо хлопцы табе не даруюць». У адказ Танька паказала язык і задзерла ўверх сукенку. «Вар'ятка, але не бязмозглая». Фельчар атарапела разглядываў Тосчыну сястру. Ён не быў упэўнены, што гэта акурат пра яе гаварыла напярэдадні ягоная дзіўная госця. Танька нясмела падала яму руку і зрабіла лёгкі рэверанс. Мужчына разгубіўся. Тоська дастала з торбачкі невялікую пляшку каньяку і прапанавала выпіць. Кілішка ў фельчара не было, а шклянка была толькі адна. Праз хвілю ён згадаў, што мае банкі для хворых. Таму каньяк разлілі ў банкі. Тоська ўрачыста прамовіла: «За здароўе майго каханага Алечка». Фельчар і Тоська выпілі. Таня нават не дакранулася да кілішка. «А барышня?» – запытаўся фельчар. «Я не п'ю». «З намі не п'еш», – заважыла Тоська. «А са сваімі смаркачамі з гімназіі жлукцеш гарэлку толькі так, як ваду. Выпі кілішак». «Я баюся». «Чаго ты баішся? Як я дазваляю, дык пі. А што мама скажа?» «Ты сама хутка мамай будзеш». Танька глынула і ўдавана папярхнулася, павярнула галаву да фельчара і сказала: «Я больш люблю салодкае, цукеркі, напрыклад». «А я зараз куплю, ведаю адно месца». «Не трэба, не варта», – тармазіла яго Тоська. «Шкада грошай». «Для такой прыгожай барышні нічога не шкада». І фельчар маланкай вылецеў з пакоя. Танька сарвалася з месца і выпнула азадак у бок дзвярэй, а калі гаспадар вярнуўся, зноў сидзела сціпленька пры стале на самым краі крэсла. Фельчар, стараючыся быць галантным, высыпаў перад ёю пакунак з кілаграм цукерак. «Ах, які вы добры, мне ніколі столькі цукерак не куплялі. Гэта ўсё для мяне?» «Натуральна». «Вялікі вам дзякуй». Тоська ўставіла свае 5 копеек. «Я ж казала, што доктар цудоўны чалавек, а ты баялася». «Бо я ж не ведала, што доктар і што такі файны, аж мяне дрыжыкі бяруць». Танька ўсім сваім выглядам паказвала, што есць цукеркі са сквапнасцю, а Тоська з паразуменнем усміхалася фельчару і зноў напоўніла банкі каньяком. «Выпі, Таня, яшчэ будзе весялей». «Ваше здароўе, маладая красуня», – прамовіў фельчар, падымаючыся з месца. «Але ж я буду зусім п'яная», – упарцілася Таня. Аднак, крыху паманернічаўшы, усё ж выпіла. Калі бутэлька была асушаная, Тоська ўстала. «Ну, мне пора ўжо дадому. А ты застанься з доктарам. Маме скажы, што ты начуеш у сяброўкі». «Мне неяк сорамна, што доктар пра мяне падумае». «Перастань, доктар такі мілы чалавек. Абяцаў перавесці Аліка ў шпіталь. Трэба і яму аказаць паслугу. Ты проста робіш гэта на маю просьбу. Дабранач». Фельчар выйшаў, каб правесці Тоську, і яна ціхенька шапнула яму на вуха ў калідоры. «Нічым не пераймайцеся, у яе ўжо быў хлопец, з якім яна спала. Таксама гімназіст. Потым некуды з'ехаў і не вярнуўся. А дзяўчынка ляціць на мужчын, як начны матылёк на святло, але саромеецца». Тоська ласкава паляпала фельчара па шчацэ і дадала на развітанне: «Я давяраю вашаму слову. Буду чакаць, што Аліка перавядуць на Грушаўскую. Ужо заўтра будзе ў шпіталі». Калі фельчар вярнуўся ў пакой, Танька чорт ляжала на канапе, павярнулася да яго тварам і сказала: «Доктар, родненькі, у мяне ўсё страшна круціцца ў галаве, і ўсё такое смешнае. А чаму у вас 2 галавы?» «Дробязі, пройдзе, трэба проста праспацца.
Але я такая п'яная, ўсё лятае навокал, я і ўстаць не магу. Танька паспрабавала прысесці, потым падняцца на ногі, але бездапаможна гэпнулася на падлогу. Фельчар падбег і пачаў яе падымаць. Яна заходзілася ад смеху. Але ж вы мяне і ласкочыце. А фельчар дапамагаў ёй раздзявацца, ажно спацеў пры гэтым. Зусім страціў розум побач з ёй. А Танька дасканала грала сваю ролю. Пачала кабрызіць, наракала, што занадта горача, нязручна, потым ёй было холадна, хацелася вады, пазней цукерак, раптам заявіла, што ён можа з ёй прылегчы, але больш каб не. Праз нейкі час дазволіла пацалаваць сябе ў шыйку. А раніцай яе чакаў вялікі сюрпрыз, ад якога яе вочы сталі слупам, а яна сама ажно ахнула. Фельчар прызнаўся ёй у каханні і папрасіў стаць яго жонкай. Танька ледзь стрымалася, каб не зарагатаць. Па ейным целе пайшлі спазмы, у вачах выступілі слёзы, але яна перасіліла смех і сказала: «Я перадам маме, а вы пакуль выйдзеце, калі ласка, з пакоя, бо я хачу адзецца». «Вядома, выбачаюся». Пасля ўсяго ён правёў Таньку на вуліцу, як сапраўдную прынцэсу. Калі Таньку чорта галомшыла і рассмяшыла прапанова замуства, то праз некалькі дзён прыйшла чарга здзіўляцца фельчару. Ён даведаўся, што захварэў на ганарэю, але яму было зусім не да смеху, наадварот.